Кароткая гісторыя сабак. З моманту свайго з'яўлення больш за 200 тысяч гадоў таму людзі стваралі жыллё і супольнасці па ўсёй планеце. Але яны былі не самі. У якім кутку зямлі вы сёння б не сустрэлі хома сапіенсаў, побач заўсёды будзе яшчэ адзін від – Canis lupus familiaris. Сабакі пасуць жывёлу, палююць, цягнуць павозкі, або проста гуляюцца. Разнастайнасць іх парод уражвае. Але вось факт пра сабак, які здзіўляе па-сапраўднаму. Усе яны з'явіліся з істоты, якую называюць адным з самых даўніх ворагаў чалавека – ад Canis lupus, або ваўка шэрага. Калі ў эпоху палеаліту 100 тысяч гадоў таму нашы продкі засялілі Еўразію, ваўкі былі адным з нашых галоўных канкурэнтаў за месца ў харчовым ланцужку. Яны маглі разламаць косць адным укусам з сілаю 136 кілаграм. Вынюхаць здабычу ажно за 1,5 кіламетра. Мала хто мог зраўняцца з гэтымі драпежнікамі. Як і старажытныя людзі, яны жылі і палявалі групамі, складзенымі з асобных сем'яў. Яны выкарыстоўвалі сацыяльныя навыкі ў паляванні на буйных жывёл. У час свайго палявання яны збіраліся ў зграю і не накідваліся на здабычу, а гналі яе да знясілення. Але калі прыйшоў новы від з падобнымі навыкамі і моцнымі бакамі, ваўкі апынуліся на ростанях. Колькасць двуногіх расла, і яны станавіліся пагрозай для большасці воўчых зграй. Але для некаторых ваўкоў, асабліва адзіночак, чалавечыя паселішчы адкрылі новыя магчымасці. Менш агрэсіўныя ваўкі падыходзілі да лагераў і харчаваліся рэшткамі чалавечай ежы. У такіх умовах выжывалі найбольш дружалюбныя і паслухмяныя ваўкі. Іх гены перадаваліся нашчадкам, і паступова вакол чалавечых паселішчаў станавілася больш і больш ручных ваўкоў. З цягам часу людзі заўважылі шмат карыснага ў прыручэнні ваўкоў. Яны дапамагалі пераследаваць здабычу, маглі служыць вартаўнікамі паселішчаў і папярэджваць пра з'яўленне ворагаў. Падабенства сацыяльнай структуры дапамагло ваўкам інтэгравацца ў чалавечыя сем'і, а таксама разумець загады. У выніку яны перасяліліся з ускрайкаў паселішчаў у нашыя дамы, стаўшы першымі прыручанымі жывёламі. Першыя протасабакі або воўка-сабакі з'явіліся каля 33 тысяч гадоў таму. Яны яшчэ не моцна адрозніваліся ад сваіх дзікіх сваякоў. Аднак яны былі меншага памеру, мелі карацейшыя пысы і меншыя зубы. Чалавечыя культуры развіваліся, станавіліся больш разнастайнымі. Нашы сябры таксама. Каратканогія сабакі зганялі жывёл у статкі, цапаючы іх за шчыкалаткі. Сабакі з выцягнутым целам выганялі барсукоў або лісоў з нор. Худыя гладкашэрстныя сабакі для гонак і буйныя мускулістыя для аховы дома. У віктарыянскую эпоху ў Англіі з'явіліся кіналагічныя клубы і сабачыя выстаўкі. І розныя тыпы сабак размеркавалі ў пароды. А многія новыя пароды вывелі толькі як дэкаратыўныя. Усе пароды – гэта вынік штучнага адбору, і, на жаль, гэта не заўсёды добра адлюстроўваецца на іх здароўі. Многія з эстэтычных характарыстык звязаныя з праблемамі са здароўем. Напрыклад, складанасцямі з дыханнем або схільнасцю да траўмаў пазваночніка. Самы працяглы эксперымент чалавецтва па кантролі эвалюцыі меў і іншыя пабочныя эфекты. Пакаленні адбору спрыялі замацаванню ў сабак рысаў, якія падабаліся людзям, наіўнасці і пакорлівасці. Гэта з'ява адбору па прыкмеце наіўнасці называецца неатыніяй, і яна пашыраная сярод свойскіх жывёл. Тысячагоддзі сумеснай эвалюцыі зблізілі нас нават на хімічным узроўні. Сабакі не проста разумеюць нашы эмоцыі і мову цела. Калі мы ўзаемадзейнічаем, і ў сабакі, у людзей вылучаецца аксітацын. Гэта гармон, звязаны з адчуваннем любові і бяспекі. Можа быць складана ўявіць, што кожны памяранец, чихуахуа або пудзель паходзіць ад лютага воўка. Але сённяшняя разнастайнасць парод – гэта вынік сувязі, якая з'явілася раней за гарады, сельскую гаспадарку, нават раней за знікненне нашых сваякоў неандэртальцаў. Прыемна ведаць, што з часам нават нашыя самыя небяспечныя ворагі могуць стаць найбліжэйшымі сябрамі. Калі вам падабаюцца гэтыя відэа, аформіце платную падпіску на нашым сайце Гаварун Бай. Новыя відэа выходзяць толькі дзякуючы вашым падпіскам. Агучана студыяй Гаварун. Шчыра дзякуем!
Мацею Маланцыялі Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.